Пам-пам-пам. Видик. 100 тысяч циклаў зарадкі. Зарадка до 80% за 5 хвілін. Энергаёмістасць удвая большая за сённяшнія літый-іённыя акумулятары. І ўсё гэта ад кампаніі, якая да гэтага часу рабіла маторы для матацыклаў. Гаворка пра фінскую кампанію Donut Lab, якая ў студзені на CES 2026 абвясціла, што стварыла цвердацельны акумулятар для электраматацыкла Verge. І гэтым яна выклікала хвалю скептыцызму, таму што тое, чаго не змаглі дасягнуць гіганты накшталт Cattle, Bit, Samsung і QuantumScape з іхнімі мільярдамі інвестыцый, раптам зрабіла фірма без ніякага досведу ў батарэях. Рэакцыя не прымусіла сябе чакаць. Ян Хун Сінь, кіраўнік кітайскага вытворцы батарэй Sword Energy, пасля гэтага анонсу проста сказаў: такой батарэі не існуе ў свеце, усе параметры супярэчаць адзін аднаму, і любы тэхнік з базавымі ведамі распазнае гэта як нейкае ашуканства. Жорстка, але з яго боку гэта зразумела, гэта мае сэнс. Donut адказвае на крытыку ў духу: вы проста нас не разумееце. Сузаснавальнік і тэхнічны дырэктар кампаніі Віле Піпа кажа, калі ўвесь свет наліў мільярды долараў у цвердацельныя батарэі і не вырашыў праблему, можа, проста ўсе працуюць не ў тым кірунку. Тая самая гісторыя, што з іхнімі маторамі, яны проста робяць інакш. Кампанія нават запусціла сайт I Donut Believe. Я не веру ў Donut, ці наадварот, я веру ў Donut, каб адказваць крытыкам напрамую, і пачала публікаваць серыю відэа з вынікамі незалежнага тэсціравання іхніх батарэй у дзяржаўным фінскім даследчым цэнтры VTT. У чым наогул фішка цвёрдацельных батарэй? Перш чым мы пагаворым далей пра тэсты, давайте з гэтым крыху разбяромся, чаму ўвесь свет увогуле так апантаны гэтымі цвердацельнымі батарэямі і чаму іх так цяжка зрабіць. Я пра гэтую тэму рабіў відэо для онлайнера амаль 5 гадоў таму, і з таго часу насамрэч мала што змянілася, хіба што спіс кампаній, якія абяцалі рэвалюцыю і не здолелі па выніку яе зрабіць, ён стаў яшчэ даўжэйшым. Звычайная літый-іённая батарэя, якая стаіць у вашым тэлефоне ці у электракары, гэта спрошчана такі буцерброд з двух, вось на вашых экранах, з двух электродаў і вадкага электраліта паміж імі. Іёны літыя плаваюць паміж гэтымі анодам і катодам праз гэтую вадкасць, і выпрацоўваецца электрычнасць. Працуе, ўсё выдатна, але вадкі электраліт — гэта і ёсць такая галоўная праблема ва ўсёй гэтай формуле, таму што ён гарыць. Калі батарэю пашкодзіць, можна атрымаць тое, што інжынеры далікатна так называюць тэрмальным разгонам, а звычайныя людзі назавуць гэта выбухам і пажарам. Ідэя цвёрдацельнай батарэі — замяніць гэтую вадкасць на цвёрды матэрыял: керамічны, палімерны, шкляны. Варыянтаў насамрэч шмат. Тэарэтычныя перавагі агромністыя, таму што няма вадкасці, няма пажару. Можна рабіць батарэю танчэйшай і лягчэйшай, а энергаёмістасць вырасце там у 1,5-2 разы прыкладна. Гучыць як такі ідэальны план, але на практыцы ўсё разбіваецца аб 3 такія моцныя сцяны. Першае — гэта інтэрфейс. Цвёрды электраліт мусіць шчыльна кантактаваць з электродам з аднаго боку і з анодам, з катодам і анодам, карцей, з электродамі. Калі батарэя зараджаецца і разраджаецца, электроды мяняюць свой аб'ём. Цвёрды матэрыял не можа плысці ўслед за гэтымі зменамі, як робіць тая ж вадкасць, вадкі электраліт. І таму з'яўляюцца такія мікратрэшчыны, кантакт губляецца і батарэя хутчэй дэградуе. Другая праблема, другая сцяна — гэта дэндрыты. Пры зарадцы літый можа расці такім мохам.
тонкімі металічнымі іголкамі, якія прабіваюць сепаратар і замыкаюць такім чынам батарэю. З гэтай праблемай змагаюцца яшчэ з 80-х гадоў, але так і не прыдумалі, як яе па выніку-то перамагчы. Трэцяя праблема – гэта вытворчасць. Нават калі ты вырашыў першыя дзве праблемы ў лабараторыі, зрабіць гэта паўтаральна і на канвееры на вялікіх аб'ёмах для мільёнаў ячэек без дэфектаў задача зусім іншага насамрэч парадку. Паказальная гісторыя Quantum Escape. Кампанія ў свой час абвясціла, што зрабіла вогнеупорныя цвердацельныя батарэі, якія праз 1000 цыклаў трымаюць 80% сваёй ёмістасці. Акцыі узляцелі на 256% за месяц, а потым выявілася, што прататыпы памерам з батарэйку для гадзінніка Apple Watch, і за межамі лабараторыі іх ніколі не тэставалі. Так што калі хтосьці кажа, мы зрабілі цвердацельную батарэю, першае пытанне заўсёды, ці можаце вы яе зрабіць масавай. І шмат хто на гэтым пытанні насамрэч сыплецца. ВТТ тэставалі батарэю Donut у фармаце такога паўча. Карцей, тэставалі такі плоскі мяшочак ёмістасцю 24 ампер-гадзіны і намінальнай энергіяй 94 ватт-гадзіны. Зарадка на хуткасці 5C, гэта калі ты зараджаеш батарэю за 12 хвілін замест гадзіны. Зарадка за гадзіну – гэта такая хуткасць 1C лічыцца паказчык. Вось, дык такая зарадка на хуткасці 5C дала 80% зараду за 9,5 хвілін. Тэмпература пры гэтым батарэі ўсяго склала 47 градусаў. Гэта насамрэч нядрэнна. А на 11 хуткасці, гэта ўжо зусім шалёная хуткасць, батарэя дасягнула 80% за 4,5 хвіліны. Гэта рэальнае пацверджанне іхнага сцвярджэння пра зарадку за 5 хвілін. Тэмпература вырасла да 63 градусаў, і пасля цыклу батарэя захавала 99,6% першапачатковай сваёй ёмістасці. Гучыць выдатна. Так, але, зразумела ж, ёсць нюансы, якія псуюць усё свята. Эрик Вахсман, эксперт па цвердацельных батарэях з Мэрылендскага інстытута энергетычных іннавацый, кажа, што гэтыя тэсты ставяць столькі ж пытанняў, колькі па факту даюць адказаў. Па-першае, зарадку тэставалі на 7 цыклах. 7. А Donut абяцае 100 000. Для параўнання звычайныя літый-іённыя батарэі у электракарах вытрымліваюць 2-3 тысячы цыклаў. 7 гэта нават не статыстычная такая хіба, памылка, гэта проста нейкі анекдот. Па-другое, кампанія так і не раскрыла хімічны склад сваіх энергаячэек. Відаць, гэта нейкі сакрэт фірмы, які яны не хочуць расказваць, але нават ніякіх намёкаў на гэта няма. Але калі ты прэтэндуеш на рэвалюцыю, пакажы хаця б з чаго яна зроблена, гэтая рэвалюцыя. Па-трэцяе, ніхто не ўзважыў батарэю. Donut хваліцца паказчыкам 400 ватт-гадзін на кілаграм, але тэст па выніку не правяраў ні масу, ні аб'ём. І, як кажа Вахсман, яны сцвярджаюць пра 4 Donut сцвярджаюць пра 400 ватт-гадзін на кілаграм, але нішто ў тэстах не паказвае, якая маса ці аб'ём гэтай батарэйкі насамрэч. І нарэшце на фотаздымках з тэстаў, якія ёсць дзесьці тут у дакументах. Ёсць жа ж? Да, знаецца, вось тут дзесьці былі. На гэтых фотаздымках эксперты заўважылі, што батарэя прыкметна набрыняла пасля зарадкі. Гэта праблема, якая звычайна з'яўляецца пасля сотняў ці тысячаў цыклаў зарадкі, разрадкі, а тут усяго пасля 4. Адна з тэставых ячэек нават страціла сваю вакуумную герметычнасць, што адзначана ў справаздачах цэнтра ВТТ. Гэта, скажем так, не найлепшы знак, гэта даволі кепскі знак. Ну і ККД, коэфіцыент карыснага дзеяння, складае каля 90%. Для цвердацельных батарэй мэтавы паказчык гэта 98% і вышэй. 90 гэта ўзровень такіх звычайных літый-іённых батарэек. Што тычыцца той ячэйкі, якая страціла сваю вакуумную герметычнасць, Donut вырашылі зрабіць з гэтай праблемы перавагу і правялі яшчэ адзін тэст
які ўжо мусіў прадэманстраваць яе бяспечнасць. Што будзе, калі пашкоджаную батарэю працягваць выкарыстоўваць. У VTT правялі 3 раунды тэстаў, 5 цыклаў на 1C хуткасці, як базавы такі замер, потым 50 цыклаў на 5C хуткасці, гэта ўжо сур'ёзная такая нагрузка, і потым яшчэ 5 цыклаў на 1C, каб паглядзець, наколькі батарэя, в прынцыпе, дэградавала. Вынікі, скажем так, насамрэч змешаныя. Ёмістасць пашкоджанай батарэі упала з 24,7 ампер-гадзін да 11 цэлых і крыху там 0,02 ампер-гадзіны. Гэта мінус 55%. ККД знізіўся з 90 до 83%. Батарэя набрыняла яшчэ на 17% больш у таўшчыні падчас гэтых цыклаў. Карацей, як акумулятар, яна лічыць, што амаль памерла. Але, і гэта тое, на чым Донат робіць акцэнт, яна не загарэлася, батарэйка не загарэлася. Ніякіх скачокоў тэмпературы, ніякага тэрмальнага разгону. Звычайная літый-іённая батарэя з такім пашкоджаннем, яна б цалкам магла б успыхнуць. А гэта проста ціха страціла палову ёмістасці і працягнула працаваць. Батарэя выходзіць з ладу бяспечна, без пагрозы для карыстальніка, і для цвёрдацельнай тэхналогіі гэта сапраўды важны аргумент. Уласна, бяспека і ёсць адна з галоўных абяцанак цвёрдацельнага электраліта. Больш мы, калі гэта здарыцца, больш не будзем бачыць палаючыя электрамабілі і гэтыя страшныя відосы, калі ў гэтых палаючых аўтамабілях сядзяць людзі, а не мядзведзі. Вось. Ёсць ва ўсім гэтым, зразумела ж, і іронія, мінусы. Гэтыя 60 цыклаў на пашкоджанай ячэйцы, гэта пакуль што найбліжэйшае, што Донат мае да рэальнага тэсту на цыклічнасць. 100 000 цыклаў, якія кампанія абяцае, гэта прыкладна 270 гадоў штодзённай зарадкі і разрадкі, і незалежнай праверкі гэтай лічбы да гэтага часу няма. І што яшчэ больш дзіўна, Донат дагэтуль не папрасілі VTT проста ўзважыць батарэю і замерыць яе аддачу. Гэта тэст, які можна зрабіць за 1 гадзіну, і чаму яны да гэтай пары гэтага не зрабілі, пытанне, якое насамрэч вісіць у паветры. Шчыра кажучы, гэтая гісторыя такая класічная ілюстрацыя таго, наколькі складана зрабіць рэвалюцыю агулам у батарэях. Нават калі Донат сапраўды мае нешта рэальнае на ўзродні адной ячэйкі, шлях ад лабараторнага ўзору да серыйнай вытворчасці гэта зусім іншая гульня. Гэтую дарогу не змаглі прайсці нават найбуйнейшыя кампаніі планеты. Донат кажа, што іх адказ на маю гэтую крытыку, іх доказ будзе ў прадукце у электраматацыкле Verge TS Pro з запасам ходу да 600 км. Вось тут мы, напрыклад, можам бачыць кола. Так, мы можам бачыць кола, вось гэта кола злева. Не кола, механізм, які круціць задняе кола гэтага матацыкла. Цікава, чаму агулам гэтага матацыкла тут няма, не відаць для нас. Ну, добра. Вось, і запас ходу ў гэтага матацыкла будзе каля 600 кіламетраў. Яго ўжо павінны былі адгружаць, пачаць пастаўляць у першым квартале 26-го гэтага года, але тэрміны ўжо зрушваюцца. Тыя, хто замовіў пасля пачатку лютага, яны атрымаюць матацыкл толькі ў 4-м квартале, таму што адгрузкі вось хутка ўжо павінны пачацца. На сайце Донат цікае адлік да наступнага пачкі наступнай тэстаў, але галоўны адлік, як мне падаецца, тут іншы. Пакуль матацыкл не апынецца ў руках пакупнікоў і людзі пакуль не змогуць самі разабраць гэтыя батарэі, кантраверсія ніяк не сціхне. А пакуль я, як і ўвесь свет, I do not believe. Але прызнаюся, вельмі хачу, каб яны аказаліся шчырымі вынаходнікамі новай тэхналогіі, бо тады ваш телефон будзе працаваць 3-4 дні без зарадкі, а не 1,5, калі пашанцуе, і зараджацца будзе за 10 хвілін, пакуль вы п'еце там каву, гарбату зранку. Ноутбукі стануць танчэйшымі і лягчэйшымі, бо батарэя гэта такая
добрая частка іхняй вагі і таўшчыні сёння. Беспроводныя навушнікі, гадзіннікі, фітнес-трекеры, усялякая насімая электроніка, ўсё гэта зможа працаваць значна даўжэй, а не гадзінамі, як цяпер. Але галоўнае, электракары, запас ходу ў 1000 кіламетраў, 1000, боже, это я ўжо можа у грузавікоў будуць 1000, добра, хай будзе 1000 кіламетраў на адной зарадцы, зарадка на запраўцы там за гадзінку якую-небудзь, калі вы будзеце, якую вы змарнуеце на каву ці пірожнае. Батарэі, якія не гараць пры аварыі, і акумулятар, які перажывае сам аўтамабіль. Самае галоўнае, не 2-3 тысячы цыклаў, а дзясяткі тысяч цыклаў. Гэта значыць ніякай дэградацыі ёмістасці за ўвесь тэрмін валодання. Проста нейкая мара, проста нейкая фантастыка. Сюды яшчэ можна далучыць авіяцыю, электрасамалёты, яны пакуль што застаюцца мараю, менавіта таму, што літый-іёнавыя батарэі занадта цяжкія для палётаў. Падвойце энергаёмістасць, і кароткія рэгіянальныя рэйсы на электрыцы насамрэч могуць стаць рэальнасцю. Вось чаму кожная такая гісторыя, нават калі яна пахне нейкім скамам ці разводам, чапляе за жывое. Тут даволі складана сказаць, скам гэта ці схема Понцы, таму што, здаецца, гэта фінны, яны нікога не заклікаюць далучацца да сябе, інвеставаць у іх нейкія грошы. Яны ўжо нібыта зрабілі нейкую тэхналогію, якая нават будзе ўжо працаваць у гатовым прадукце, у электраматацыкле. Таму хочацца ў гэта верыць, бо ўсе разумеюць, хто першы зробіць гэта масава, ён зменіць увесь наш свет. Пытанне толькі, ці гэта будзе Донат, ці хтосьці іншы. Паглядзім, пажывем, даведаемся, як гэта ўсё адбудзецца. А пакуль, як звычайна, я б хацеў падзякаваць усіх тых, хто працягвае падпісвацца на мяне, падтрымліваць мяне на розных пляцоўках, на Патрэоне ці на маім асабістым сайце. Для мяне гэта даволі дзіўна, што людзі данацяць. Я спадзяюся, што гэта не толькі праз тое, што я раблю контент на беларускай мове, але і праз тое, што гэты контент таго варты. Хачу падзякаваць мова.хау, Дмітрыю Судніку, Хіміку 94, Алексею Гулеву, Алесю, Алексею Яўгену Барановскому, Венте ID, Мармалю, Івану Янчуку, Вожыку, Георгію Пугачову, Алексею Адамовичу, Сергею Мухіну, Александру Ціткову і Алесю Кароза. І ўсім іншым беларусам, што гатовыя падтрымліваць і працягваюць падтрымліваць беларускі контент на Патрэоне і на маім асабістым сайце. Дарэчы, у мяне з'явілася яшчэ і рассылка, калі вы гэтага не ведалі. Шукайце па спасылцы пад гэтым відэа, які-небудзь будзе спасылка ці агулам на ўсю рассылку, ці на нейкі канкрэтны выпуск. Карацей, гэта такое пісьмо, якое ліст, які я дасылаю на пошту усім падпісчыкам і платным і бясплатным раз на тыдзень з нейкімі цікавымі артыкуламі, цікавымі знаходкамі, цікавымі інструментамі і ўсім такім нейкімі маімі думкамі, разважаннямі. Калі вам мала відзіка, яго будзем шчырымі, малавата. Менавіта для гэтага я завёў і такую рассылку, каб і туды яшчэ штосьці аддаваць. Таму далучайцеся, буду рады вас там пабачыць. Усё, рухаемся далей. А далей пагаворам пра турбаквант. Новы алгарытм сціскання ад Google Research, які будзе прадстаўлены на адной з самых прэстыжных канферэнцый International Conference on Learning Representations 2026. І гэты алгарытм без перабольшвання насамрэч здольны змяніць правілы гульні ў тым, як вялікія моўныя мадэлі, нейрасеткі абыходзяцца з памяццю. Магчыма, ім будзе патрабавацца менш памяці, але ўлічваюць, якія ў іх апетыты, наўрад ці мы гэтую аператыўную памяць убачым у сябе на палічках, у сябе ў нашых уласных камп'ютарах. Кароткі экскурс для тых, хто агулам не ў тэме. Калі вялікая моўная мадэль, скажам, Gemini ці GPT працуе з тэкстам, яна пастаянна трымае ў памяці так званы Key-Value Cache, які ты потым можаш у LM-студыі сваёй наладжваць. Уявіце сабе шпаргалку, куды мадэль запісвае ўсё, што яна ўжо калісьці прачытала, каб потым хутка да гэтага звяртацца. Праблема ў тым,
што гэтая шпаргалка расце з кожным новым словам і жарэ памяць як не ў сябе. Чым даўжэйшы кантэкст вашай размовы з нейрамадэллю, тым большы кэш, тым больш відэакарт трэба, тым даражэйшы інферэнс, гэта карыстанне, гэта непасрэдна карыстанне гэтымі нейрамадэлямі, так называюць размову з гэтымі нейрамадэлямі. Карацей, якое рашэнне? Рашэнне ў квантызацыі. Гэта калі ты бярэш лічбы высокай нейкай дакладнасці і сціскаеш іх у меншую колькасць бітаў. Замест 32-бітнай лічбы 4-бітная або нават 3-бітная. Здавалася б, проста так робяць сціскаюць непасрэдна самі нейрамадэлі на той же LM студыі, калі вы працуеце з ёй на Hugging Face, вы можете знайсці ўсе гэтыя квантызіраваныя мадэлькі, якія значна менш важаць за кошт усялякага сціскання. Але звычайныя метады квантызацыі маюць такі непрыемны адзін сакрэцік. Ім патрэбна захоўваць дадатковыя нейкія канстанты для кожнага блока даных. І гэты нябачны оверхед, ён можа дадаць 1-2 дадатковых біты на лічбу. Гэта як эканоміць на ежы, але ў той жа час траціць палову ад таго, што ты заканоміў на кантэйнеры для гэтай ежы. Турбаквант вырашае гэтую праблему, здаецца, элегантна і ў 2 крокі. Першы крок — гэта Polar Quant. Замест таго, каб, я ўжо сказаў, са звычайнымі гэтымі каардынатамі X, Y, Z працаваць, алгарытм пераводзіць вектары ў палярную сістэму. Гэта аналогія будзе як змяніць інструкцыю замест 3 блокі на ўсход, 4 на поўнач, на інструкцыю на 5 блокаў, уперад, назад, у бок, кудысьці, карацей, на 5 блокаў пад кутом 37 градусаў. У выніку ты атрымліваеш радыус, гэта сіла сігналу, і кут, які паказвае кірунак або які сэнс даных. Фішка ў тым, што размеркаванне гэтых кутоў вельмі прадказальнае і кампактнае. Мадэлі больш не трэба рабіць нармалізацыю для кожнага нейкага блока, бо даныя ўжо ляжаць на прадказальнай кругавой сетцы з нейкімі вядомымі межамі. Другі крок гэта вось гэты QJL. Гэта такі аднабітны карэктар памылак, ён бярэ тую маленькую хібнасць, якая засталася пасля Polar Quant, і выпраўляе яе адзіным дадатковым бітам на лічбу. Па сутнасці, QGL ператварае складаныя такія высокамерныя вектары ў мінімальны набор знакаў плюс-мінус. І пры гэтым захоўвае ключавыя адлегласці паміж кропкамі. 0 оверхеду на памяць. Гэта насамрэч уражвае, хоць і не зусім зразумела, і я не ўпэўнены, што пасля прагляду некалькіх тлумачальных відэа і артыкула на Арстэхніцы я ўсё зразумеў правільна, таму выбачайце, калі што, спасылкі на арыгінальную працу вось гэтую, дадатковую некую інфу будуць у бліжэйшым выпуску рассылкі Чэрапік, таму падпісвайце і самаадукоўвайце абавязкова. А цяпер агулам лічбы, якія рэальна ўражваюць, якія нам больш зразумелыя і да нас, зразумела ж, больш блізкія. На бенчмарку Longbench з мадэлямі Llama 3.1, Gemma і Mistral вось гэты алгарытм Турбаквант паказвае лепшыя вынікі і па дакладнасці, і па сцісканні кэша. Тэст іголка ў стозе сена, гэта калі мадэлі трэба знайсці маленькі кавалак інфармацыі ў нейкім вялізным тэксце, Турбаквант праходзіць ідэальна, сціскаючы кэш у 6 разоў. На паскаральніку H100 4-бітная версія паскарае вылічэнне Attention Logits у 8 разоў у параўнанні з 32-бітнай базай. І ў вектарным пошуку Турбакванта выходзіць і Product Quantization, як бачна на гэтым графіку, і RabbitQ, прычым без нейкай спецыяльнай наладкі пад кожны датасет. Чытаеш гэта ўсё і думаеш, ну вось, Google зноў адпердолілі, зрабілі нешта бліскучае, матэматычна бездакорнае, проста бяры і карыстайся. Але ёсць адзін камент на Open Review, які кідае на ўсю гэтую гісторыю зусім іншае святло, зусім іншае
адценне кідае, я б нават сказаў, такі даволі сур'ёзны цень на распрацоўшчыкаў гэтага алгарытма. Аўтары RabbitQ, таго самага метаду, які TurboQuant вось тут абышоў у бенчмарках, як вы можете назіраць, яны апублікавалі разгорнутую прэтэнзію да стваральнікаў TurboQuant, і гэтая прэтэнзія даволі сур'ёзная. Па-першае, яны сцвярджаюць, што TurboQuant апісвае RabbitQ няпоўна і несумленна. Адна з ключавых тэхнік TurboQuant, выпадковая вось гэтая ратакцыя вектараў, ужо выкарыстоўваецца ў RabbitQ, але у артыкуле Google гэтая сувязь фактычна замоўчана. Нават калі два рэцэнзенты на ICLR, вось гэтым форуме канферэнцыі прэстыжнай, папрасілі удакладніць гэтую сувязь, аўтары TurboQuant замест таго, каб дадаць абмеркаванне, проста перанеслі апісанне RabbitQ з асноўнага тэксту сваёй працы ў дадатак. Элегантна, нічога тут не дадасі. Па-другое, тэарэтычныя заявы. TurboQuant называе гранты RabbitQ субаптымальнымі і спісвае гэта на нейкі рыхлы аналіз. Але аўтары RabbitQ кажуць: пачакайце, наша праца ад верасня 2024 года ўжо даказвае асімптаматычную аптымальнасць, якая супадае з вядомай мяжой Алана і Клартага. Гэта значыць, TurboQuant крытыкуе тэарэтычныя вынікі, якія на самой справе не горшыя за яго уласныя. Я разумею, што тут нічога не зразумела, тут у мяне напісаная падказка, каб я гэта ўсё правільна зачытаў. Вось тут можаце гэта ўсё прачытаць. Тыя, хто разумеюць, яны, пэўна, ведаюць, што такое і Алана, і Клартага. Галоўнае, упэўнена, гэта пра ўсё гэта расказваць. Карацей, ёсць нейкія наўмысныя замоўчванні з боку TurboQuant. Трэцяе, што тут адзначылі стваральнікі RabbitQ, самае пікантнае, той самы бенчмарк вектарнага пошуку, дзе TurboQuant абышоў RabbitQ. Адзін з аўтараў TurboQuant у студзені 2025 года, то бок больш чым год таму, пісаў камандзе RabbitQ з просьбай дапамагчы адладзіць яго Python-пераклад іхняй C++ реалізацыі. А потым у параўнанні RabbitQ ганялі на адным ядры CPU з адключанай шматпатокавасцю. У той час, як TurboQuant ганялі на GPU з серыі A100. І гэта ніяк не пазначана ў артыкуле. Гэта як параўноўваць хуткасць Тэслы і ровар і рабіць выснову, што электрамабілі, яны ж хутчэйшыя. І гэта сапраўды так, але гэта не тое параўнанне, якое нешта шчыра, чэсна даказвае. Аўтары RabbitQ паведамілі пра ўсе гэтыя праблемы спачатку камандзе Google яшчэ ў маі 2025 года, задоўга да таго, як артыкул быў пададзены на ICLR. Другі аўтар TurboQuant, дзесьці вось ён тут, Маджид Дайлери, адзін з памочнікаў, скажем так, двух асноўных аўтараў гэтай працы пра TurboQuant. Ён пацвердзіў пісьмова, што паведаміў пра гэтыя праблемы суаўтарам працы, і нічога не змянілася ні ў версіі на archive.org, ні ў падачы на ICLR. 3 версіі артыкула, 3 магчымасці штосьці выправіць, і па выніку 0 зменаў. 31 сакавіка Дайлери ўрэшце адказаў, вось 31 сакавіка, ось яго адказ на Open Review, і яго адказ гэта, так шчыра кажучы, узор таго, як не трэба рэагаваць на крытыку. На прэтэнзію пра выпадковую ратацыю ён сказаў, што гэта стандартная тэхніка, якая існавала задоўга да RabbitQ. Фармальна гэта праўда, але пытанне ж не ў тым, што хто вынайшаў гэтую ратацыю, а ў тым, чаму TurboQuant не прызнае, што RabbitQ яе таксама выкарыстоўвае, калі апісвае гэты метад у сваім артыкуле. На прэтэнзію пра бенчмаркі адказ яшчэ лепшы. Хуткасныя тэсты не маюць значэння для нашай працы, бо наш унёсак у якасці сціску, а не у якасці сціскання, а не ў паскарэнні. Толькі вось на LinkedIn Google Research прамоўціць TurboQuant менавіта са словамі delivers up to 8x
спідап, паскарэнне ў 8 разоў. Нібыта хуткасць не мае значэння, калі цябе крытыкуюць, але вельмі мае, калі табе трэба прарэкламаваць тое, што ты зрабіў. На пытанне, чаму гэтыя праблемы не выправілі раней, Далеры адказаў, маўляў, аўтары RabbitQ паднялі шум толькі пасля таго, як TurboQuant стаў вядомым, але каманда RabbitQ тут жа выклала дакументаваны таймлайн, дзесь ён вось тут знаходзіцца. Цікава, канешне. Таймлайн, там, дзе былі спачатку мая 2025 прыватныя лісты аўтарам TurboQuant, потым лістапад 25 зварот да праграмнага камітэта ICLR і сакавік 2026 месяц таму паўторнае паведамленне ўсім аўтарам і нарэшце тое, што мы бачым, ужо публічны камент пасля таго, як гэта ўсё было апублікавана. Карацей, 3 раунды прыватна, інстытуцыянальна і публічна. Кожны наступны толькі пасля таго, як папярэдні не спрацаваў. На момант гэтага запісу аўтары TurboQuant больш не адказвалі на крытыку і абвінавачванні у свой бок. Відаць, карпаратыўныя юрысты Google ім гэта забаранілі, маўчаць, пакуль не паліцца. Гісторыя, насамрэч, выглядае даволі кепска і так не па-навуковаму, не па-этычнаму, але ці значыць гэта, што агулам TurboQuant бескарысны? Не. Квантызацыя Kiwi кэша у рэальным часе гэта рэальная і сапраўды важная задача, і TurboQuant прапануе яе рэальнае рашэнне. Спадзяемся, гэта пацвердзіцца. Супольнасць ужо даўно карыстаецца усялякімі GPTQ, AVQ, ёсць GGUF фарматы для папулярнай Llama CP, даволі вядомая сярод шырокай аўдыторыі, тых, хто на сваіх асабістых відэакартках спрабуе запускаць інферэнс, запускаць лакальныя нейрамадэлі, але ўсе яны квантызуюць вагі мадэляў. Гэта значыць саму памяць нейрасеткі, якая не мяняецца ўжо пасля навучання. А Key-value кэш генеруецца якраз такі на ляту падчас кожнага запыту і расце з кожным новым токенам. Яго нельга загадзя нейкім чынам сціснуць і паставіць на палічку. Трэба сціскаць усё гэта ў рэальным часе, без затрымак, без нейкіх страт пажадана, таму што гэта будзе ўплываць на якасць адказаў. І ў гэтым кірунку алгарытм TurboQuant сапраўды прапануе нешта каштоўнае. Нават калі яго аўтары не вельмі сумленна абышліся з папярэднікамі, як далей гэта будзе ўсё разгортвацца, ўся гэтая сітуацыя, трэба чакаць, наколькі гэта ўсё праўдай апынецца ў рэальнасці. Падман і замоўчванне гэта не вельмі правільная тактыка, як на мой густ, а пакуль нам застаецца только памарыць, што агулам гэта можа значыць для звычайнага шараговага Аляхновіча, у якога ёсць відэакартка RTX 5070, якая каштуе, ну добра, моя не каштуе, якая-небудзь 4090 ці 5090, яна б ужо было каштавала як неблагі такі ужываны аўтамабіль. У вялікай колькасці геймераў, энтузіастаў 4090 ёсць, у яе 24 гігабайты аператыўнай памяці, і калі вялікая мадэль трымае Kiwi кэш у 16-бітнай дакладнасці, то на доўгіх такіх кантэкстах, на доўгіх размовах гэты кэш можа лёгка з'есці 10-15 гігабайтаў памяці, і ўсё, месца скончылася, гэта вялікая праблема, кантэкст будзе абрэзаны, мадэль адразу ж атупее. Цяпер можна уявіць, што такія метады, як TurboQuant ці RabbitQ, сціскаюць гэты кэш у 6 разоў, і замест 15 гігабайтаў ты атрымоўваеш 2,5. Раптам у цябе з'яўляецца запас памяці, каб або ўзяць мадэль нейкага большага памеру, больш якасную, або пашырыць кантэкстнае акно ў той мадэлі, з якой ты зараз працуеш. Гэта даволі цікава. Мадэль на 70 мільярдаў параметраў з кантэкстам на 128 тысяч токенаў на адной спажывецкай відэакарце, гэта ўжо не гучыць як навукова-фантастычны сцэнар, а такое пытанне, здаецца, ўжо таго, калі гэтыя алгарытмы дабяруцца па выніку да спажыўца. Пакуль ёсць пэўная іронія ў тым, што Google публікуе бліскучы блог-пост пра сваю мадэль,
пра нейкія фундаментальныя алгарытмічныя унёскі, а тым часам аўтары працы, на якой гэтыя унёскі часткова пабудаваныя, яны мусяць пісаць публічныя каментары на Open Review, каб нагадаць пра сваё нейкае існаванне і тое, як кепска з імі абыходзіцца у навуковай працы канкурэнтаў. Тэхналогія, спадзяюся, рэальная, тэхналогія важная, але навука, як можам бачыць, гэта не толькі вынікі, гэта яшчэ і працэсы. Калі ты Google з мільярдным бюджэтам, можна было б знайсці ў артыкуле месца для аднаго такого сумленнага абзаца пра тое, адкуль растуць ногі ў тваёй рэвалюцыі. Вось. Такая навуковая драма вакол новага алгарытма сціскання ад Гугла. Будзем чакаць больш пра яго падрабязнасцей, будзем спадзявацца, што ён з'явіцца даступным будзе для нас у тым ці іншым выглядзе, таму што лакальныя нейрасеткі хочацца быць незалежным, мякка кажучы, ад усіх гэтых распрацоўшчыкаў нейрамадэлей, ад усіх антропікаў і чатаў ГПТ. Да антропікаў і чатаў ГПТ мы яшчэ з вами вернемся. Зараз давайте паговорым пра даволі дзіўную праблему, у якой апынулася кампанія Apple. Праблема незвычайная, праблема дзіўная, сапраўдная, і гэта сапраўдная праблема. У Apple іх MacBook Neo ён апынуўся даволі папулярным. Apple трапіла ў пастку уласнага поспеху, таму што зрабіла упершыню ў гісторыі найтаннейшы MacBook. Ён прадаецца настолькі добра, што кампанія не ведае, што з гэтым усім цяпер рабіць. Справа вось у чым. MacBook Neo каштуе усяго $600 у Штатах без падатку, і Тім Кук ужо паспеў пахваліцца, што для Mac гэта што гэты Mac паказаў лепшы тыдзень продажаў за ўсю гісторыю сярод тых пакупнікоў, хто ўпершыню купляе Mac. То бок гэта вельмі прыцягальная прылада для тых, хто раней не карыстаўся Mac'ам, у каго раней не было такога ноутбука, можа на Віндзе сядзеў ці на Хромбуку. І за гэтым цэннікам хаваецца такая даволі цікавая інжынерная хітрасць, якая цяпер б'е па самой кампаніі, па самой Apple. Калі TSMC, якая робіць чыпы для Apple, выпускае чыпы A18 Pro для iPhone 16 Pro, выпускала, ужо не выпускае, пэўна, не ўсе гэтыя чыпы выходзяць ідэальнымі. Часам адно з 6 графічных ядраў аказваецца дэфектным. Раней такія чыпы просто выкідвалі, раней, яшчэ раней. Apple вырашыла зэканоміць, скарыстаць іх, пасадзіла іх у MacBook Neo, адключыла тое зламанае ядро, атрымала 5-ядерны GPU замест 6-ядернага, і вуаля, мы маем танны лаптоп на, па сутнасці, умоўна бясплатным чыпе. Гэта называецца бінінг, і гэта такі прыём, дарэчы, ён не вынайдзены кампаніяй Apple. Чыпавая індустрыя займаецца гэтым дзесяцігоддзямі. Intel гадамі прадавала так Core i5, лічы, што той жа крышталь, што і Core i7, просто з адключанымі ядрамі або абрэзаным кэшам. У AMD такое ж было, у NVIDIA. Пакалечаныя чыпы, якія ідуць у малодшыя мадэлі, гэта цалкам звычайная сітуацыя для гэтай індустрыі. Замест таго, каб просто выкідваць гэты крышталь, у якім нешта зламалася, ты адключаеш дэфектную яго частку і прадаеш яго як малодшую мадэль на рынку. Усе шчаслівыя, вытворца не губляе грошы, пакупнік атрымлівае нейкі працоўны чып, таннейшы, менш працаздольны, щось такое. Apple, зразумела, ж давяла гэтую ідэю да лагічнага абсурду, узяла адходы ад айфонаў, зрабіла з іх цэлы лаптоп. Гэта сапраўды геніяльная стратэгія. Але праблема ў тым, што гэтых бясплатных чыпаў шмат не бывае бясконца. Apple планавала
што выпусціць ад 5 до 6 прыкладна мільёнаў Neo і на гэтым спыніцца, але попыт настолькі моцны, што запас дэфектных A18 Pro скончыцца раней, чым з'явіцца другое пакаленне Neo на чыпе, пэўна, A19 Pro, таксама, пэўна, дэфектным ад цяперашніх айфонаў. А ў крамах Apple зараз ужо тэрміны дастаўкі могуць сягаць 2-3 тыдняў. І у Apple узнікае дылема. Ёсць некалькі варыянтаў, як з усім гэтым даць сабе рады, і ўсе яны, па праўдзе кажучы, так сабе, ніякага ідэальнага няма. Першы варыянт — гэта запусціць вытворчасць A18 Pro нанова, то бок старога чыпа, але лініі TSMC, якія робяць гэтыя чыпы на тэхпрацэсе N3E, зараз загружаны, прытым загружаны на поўную. Гэта значыць, Apple давядзецца плаціць ці прэмію, а потым яшчэ штучна адключаць ядро GPU на ідэальна працуючых чыпах, ужо не чакаць нейкай адбракоўкі, таму што, я, напэўна, будзе нейкай адбракоўкі, нейкі працэнт адбракаваных гэтых чыпаў, але табе ж некуды трэба падзець і добра працуючы ў гэты у Neo увапхнуць і ці адключаць там адно ядро, ці выпускаць нейкую версію больш прапампаваную з дадаткова працуючым ядром. Карацей, вельмі дзіўна выглядае агулам. Максімальна нестандартная сітуацыя. Другі варыянт — гэта перакінуць вытворчыя магутнасці з іншых нейкіх прадуктаў. Гэта таксама каштоўна, і ты забіраеш чыпы ў нечага іншага, у цяперашніх існуючых макбукаў ці айфонаў. Трэці варыянт — гэта забраць з продажу мадэль за $600, то бок зрабіць штучны дэфіцыт, пакінуць толькі версію за $700, у якой 512 гігабайт памяці і ёсць Touch ID. Але Apple толькі што ўсім расказвала, які гэта у нас такі танны даступны MacBook, тыпа зайдзіце да нас, у нас тут супер танна, вы бярыце пачкамі гэтыя MacBook'кі Neo. І прайшло прыкладна колькі месяц прайшоў, нават і месяца не прайшло з рэлізу, і ўжо танная мадэль цалкам знікне. Ужо будзе не так танна, як было. Чацвёрты варыянт ёсць. Гэта паскорыць выхад на MacBook Neo на чыпе A19 Pro. Яны зараз робяцца для айфонаў. Але для гэтага таксама трэба час, каб назапасіць нейкую дастатковую колькасць адбракаваных цяперашніх чыпаў новага пакалення, ці таксама іх кастыліць і адно ядро некім чынам забіваць. Ды і тут такая атрымоўваецца нячэснасць, несумленнасць, несумленнае стаўленне да пакупнікоў арыгінальнага вось гэтага лаптопа, таму што яны пакрыўдзяцца, калі ўсяго праз паўгады, там восенню, бліжэй да зімы нават, выйдзе лепшы MacBook Neo, чым яны купілі усяго вось тут зараз, месяц таму, восенню, на старце продажаў, і праз паўгады ў цябе ўжо лічы, што састарэў гэты MacBook Neo. Што выбере Apple? Хер яго ведае. Дзякуй Богу, я не такі, я такія складаныя рашэнні не прымаю. Магчыма, свядома Apple пойдзе на ніжэйшы нейкі маржынальны прыбытак, бо атрымоўваецца, што MacBook Neo, не сказаць, каб Neo, не сказаць, каб на ім Apple і шмат зарабляла, і гэта хутчэй за ўсё не проста танны лаптоп, на якім яны там свае $5 зарабляюць. Гэта ўсё ж такі першая доза. Гэта першая доза macOS, экасістэмы Apple, у якой ёсць macOS, iCloud, Apple Music, усялякія там падпіскі на тэлевізор, на яшчэ што-небудзь. Калі ты там купіў танненька MacBook, гэта яшчэ не значыць, што ты будзеш танна ім карыстацца. На macOS шмат усяго платнага можна купіць. Таму Apple стаіць такім класічным выбарам, ці кароткатэрміновы нейкі прыбытак, зусім маленькі, ці нейкая доўгатэрміновая стратэгія па прыцягненню новых карыстальнікаў да сваёй платформы.
і нешта мне падказвае, што Тим Кук там ужо ўсё павырашаў. Гэта ўсё ж такі прадукт на выраст, уваходная кропка ў экасістэму Apple, і зараз яны там палічаць бухгалтэрыю, і магчыма, што пойдуць на нейкія ахвяры са свайго боку, абы залагодзіць пакупнікоў і задаволіць той попыт, які зараз ёсць на гэты MacBook. Гэта супер добра. Я лічу, што MacBook'і становяцца папулярнымі, што macOS выходзіць у народ, таму што такім чынам скарачаецца доля Windows. Скарачэнне долі Windows на рынку — гэта асноўная наша задача. Карфаген мусіць быць разбураны, Windows мусіць, манаполія Windows на гэтым рынку дэсктопаў мусіць быць пахіснутая. І ніхто так добра не ў стане пахіснуць гэтую манаполію, ніхто так добра не ставіць палкі ў калёсы Windows, як сама Windows, як сама Microsoft. Гэта тое, што зараз адбываецца апошнія некалькі месяцаў, што вы можете назіраць, калі вы за гэтым сочыце. Мне прыемна гэта бачыць, таму што тое, што зараз адбываецца, гэта калі ты сядзіш у рэстаране і кожныя паўгадзіны з кухні прыбягае шэф-кухар і на ўвесь зал крычыць, што мы вельмі адданыя якасці ежы і той прадукцыю, якую мы выпускаем. Чакае назад, праз паўгадзіны зноў прылятае і зноў свой спіч пра тое, як яны адданыя якасці ежы. Мне б у такім выпадку спакайней есці насамрэч не стала бы. Я б крыху занепакоіўся тым, што агулам адбываецца. А калі пасля гэтага яшчэ даведацца, што рэстаран губляе грошы, губляе нейкіх сталых наведвальнікаў, і ўсё стане яшчэ падазроней, чым агулам было да гэтага. Дык што адбываецца, пра што я вам хочу тут расказаць? Microsoft зноўку пераканаўча расказвае, чарговы раз расказвае пра тое, як яны збіраюцца аддацца якасці Windows 11, і на гэты раз кантэкст у гэтага ўсяго яшчэ больш цікавы, чым гэта было прыкладна месяц таму. Віцэ-прэзідэнт Windows Паван Давалуры, чарговы індзіец, не індус, запомнім гэта, індусы і індейцы, гэта індзейцы і індейка, гэта 4 розныя рэчы. Вось, гэты Паван Давалуры ўжо некалькі разоў з пачатку году выходзіў у залу да публікі і казаў, што выпускаў чарговы пост з назвай пра тое, якая ўжо гучыць як мем, што наша адданасць якасці Windows, што мы слухаем суполку, аналізуем зваротную сувязь, бла-бла-бла. Давайте да канкрэткі. Канкрэтка ёсць. Па-першае, нарэшце збіраюцца вярнуць магчымасць перамясціць панель задач у бок або ўверх экрана. Windows 11 у свой час цішком забрала гэтую функцыю яшчэ ў 2021 годзе, і людзі з таго часу плакалі і на форумах, і на Reddit, і, пэўна, у фідбэк-формах да самой Microsoft. 3,5 гады яны плакалі, настойлівалі, каб вярнулі тое, што ўжо працавала калісьці і ў нейкі момант перастала працаваць. Гэта называецца рэгрэсія, і гэта тое, за што ў нармальнай кампаніі людзей б'юць па руках, калі яны дапускаюць тое, што функцыянальнасць перастае працаваць там, дзе яна добра працавала да гэтага. То бок, вось гэта, я не ведаю, тут будзе, бачна, не, вось гэтая панелька задач, раней яе можна было і сюды, і налева, і направа, і ўверх, а зараз яе можна толькі ўнізе трымаць, і гэта не ўсім падабаецца. Copilot, што тычыцца Copilot, штучны інтэлект Microsoft, які апошнія пару гадоў пралазіў літаральна ўсюды,
у клавіатуру, у ноутпад, у сніппін тул, гэты скриншот тулу, у фатаграфіі, у нейкія віджеты. Даволуры ён абяцае быць больш асэнсаваным наконт таго, дзе Copilot будзе з'яўляцца далей і дзе ён агулам патрэбны. І у Windows 11 пачнуць прыбіраць непатрэбныя кропкі увахода ў гэтую функцыянальнасць. І тут важна спыніцца і паглядзець на карціну гэтую агулам, на ўвесь гэты відарыс, гэтую выяву поля бітвы Copilot з здаровым сэнсам, бо гэта раптоўная скромнасць з Copilot мае вельмі канкрэтную прычыну. Ён просто не ўзлятае, ён нахер нікому не патрэбны. Лічбы, гэтыя лічбы у мяне ёсць. Дарэчы, я зараз знайду дзесьці, у якім гэта артыкуле. Так, на Bloomberg не, магчыма, тут. Ай, халера, на Bloomberg ён запаролены. Так, глядзіце, дзялюся з вами сакрэтам, як глядзець артыкулы за пейволам. Ёсць такі добры сайт, які завецца archive.ph, і які дазваляе праходзіць праз пейволы і чытаць артыкулы за гэтымі пейволамі. Так, я спадзяюся, што гэта тут было. Вось, цудоўна. На Bloomberg ўсё ж таки апынулася была гэта статыстыка, гэтая канкрэтыка, якую я шукаў. І канкрэтыка такая: у Microsoft 450 мільёнаў кліентаў, карыстальнікаў офіснага пакета, і толькі 3% з іх плацяць за Copilot. 3, не 30, на хвіліночку, усяго 3. Спачатку яго раздавалі бясплатна ў камплекце з офісам, ніхто не хацеў ім карыстацца, нават бясплатна. Цяпер, пасля ціску з боку Уолл-стрыт фондавай біржы, пераключыліся на агрэсіўныя продажы. За $30 на чалавека ў месяц, $30, які жах. Хочуць, прадаюць гэта для тых, хто хоча поўны пакет, $99 у месяц за адное пасадачнае месца. Камерцыйны дырэктар Microsoft на унутранай сустрэчы прадажнікаў, ён усіх захвочваў у гэтым квартале парваць дупу, але зрабіць план, прадаваць, як толькі ёсць магчымасць, упіхваць, не хочуць піхваць. Гэта павінна быць сапраўдная сабачая бойка кожны дзень перад кожным кліентам за тое, каб прадаць ім гэты Copilot. Microsoft зусім нядаўна толькі што закрыла свой найгоршы квартал на біржы з часоў фінансавага крызісу 2008 года. Акцыі кампаніі упалі прыкладна за месяц, пэўна, я не ведаю, больш чым на 20%. Яны скарачаліся за месяц найбольш заўважна, але ў параўнанні з мінулым годам лічы, што 5-я частка капіталізацыі Microsoft яна проста знікла. 2 дзесяцігоддзі росту іх так упэўнена сціраюцца ўсяго за некалькі месяцаў. Кампанія уклала мільярды шалёныя ў дата-цэнтры, у хмарную інфраструктуру Azure для штучнага інтэлекту, але ніяк не можа эфектыўна маштабаваць гэты сраны Copilot, якім ніхто не хоча карыстацца. Аналітыкі з кампаніі Melius Research напісалі, што Redmond знаходзіцца ў пастцы. Redmond — гэта штаб-кватэра, там знаходзіцца Microsoft. Карыстальнікі тым часам далі Microsoft новую мянушку. Вы, пэўна, з ёй знаёмы, Microsoft. Мілагучна, мне вельмі падабаецца. І вось што іранічна. На рынку зараз агулам адбываецца. Дарэчы, давайте паглядзім, што там у нас з акцыямі Microsoft сток. Расце. Ой, а тут не расце. Ой, а тут яшчэ лепш не расце. А тут за паўгады мінус 28%. Добра, давайте паглядзім за мінулыя 5 гадоў. Вау. Чакай, чаму ў злотых? Дзякуй. Мне гэта не вельмі дапаможа. Давайте адкрыем штосьці больш reliable. Ну так, можам назіраць, што скаціліся з пікаў у 530 $10 за акцыю да 373. Не вельмі, мякка кажучы, прыемная статыстыка па акцыям Microsoft.
Вось і агулам зараз на рынку з усімі софтвернымі кампаніямі ёсць такі SaaS апокаліпсіс, як яго называюць. Інвестары панічна прадаюць акцыі SaaS усялякіх кампаній. SaaS это as a service. А што? Сервис as a service? Што? Софт as a service, господи. Карацей, тыя канторы, якія прадаюць нейкі софт, доступ да нейкага софту. Таму што ўсе інвестары баюцца, што AI-інструменты для кодзінгу зробяць іх усе гэтыя SaaS непатрэбнымі. Адзін інвестар прама напісаў, што традыцыйны SaaS памірае, што за ім ужо не будучыня. І іронія ў тым, што Microsoft гэта адзін з найбуйнейшых SaaS-правайдераў агулам у свеце. І кампанія пацярпела і церпе ад гэта страху, пры тым, што ў яе ёсць гэты капайлат, які ніхто не хоча карыстаць. Халера, паміж ціскамі у пасцы. Кампанія агулам, якая хоча забіць SaaS штучным інтэлектам, не можа прадаць свой штучны інтэлект. Гэта, мне падаецца, даволі іранічна. Тым часам OpenAI, галоўны партнёр Microsoft, яна адмяніла свае нейкія ўсялякія пабочныя квесты на кшталт відэагенератара Sora, пра што мы казалі ў адным з мінулых, цнечка, не казаў у мінулым выпуску, то я казаў у рассылцы Чарапік, пра гэта пісаў, і вырашыла сканцэнтравацца на тым, што прыносіць грошы. Навошта, каб дагнаць той жа Антропік, таму што Антропік ужо перайшоў па даходнасці хлопцаў з OpenAI. І у Microsoft усё ідзе не вельмі так хутка і добра, і цяперашні AI-дырэктар, кіраўнік AI-падраздзялення Microsoft Мустафа Сулейман, які як не хачу пакрыўдзіць прастытутак, які як сабачка бегае з адной вялікай кампаніі ў другую, нідзе надоўга не затрымліваецца і паўсюль кіруе AI кірункамі. Ён абяцае, што іх уласная мадэль Microsoft, якая будзе на ўзроўні state of the art, зразумела, менш не можа быць, яна выйдзе дзесьці толькі ў 2027 годзе. Яшчэ адна абяцанка, яшчэ адзін шэф-кухар у зале, які абяцае, што вынесе супер смачны бургер дзесьці бліжэй пад заканчэнне вечара, калі ўжо ўсе будуць рыгаць ад таго, што ўжо паелі. З іншых абяцанняў для Windows абяцаюць абнаўленні стануць менш назойлівымі, праваднік ён стане хутчэйшы, виджеты перастануць крычаць нейкімі навінамі, абяцаюць палепшыць працу Bluetooth і працу USB, паскорыць пошык, зменшыць агулам выкарыстанне ціск сістэмы на аператыўную памяць. Гэта ўсё маю заўважыць, што добра робіць кэшы OS, by the way, якой я карыстаюся, Linux дыстрыбутыў, усім раю на яго звярнуць увагу. Пэўна, трэба ўжо настаў час запісаць нейкі асобны выпуск відзіка пра Linux, абавязкова гэта унясём план. Вось. Чаго ў спісе агулам няма? Няма інфы пра абавязковы ўваход праз уліковы запіс Microsoft у аперацыйную сістэму. Адна з самых раздражняльных рэчаў у Windows 11, яе нават не згадалі, зразумела, што ад яе адмаўляцца ніхто не збіраецца. Windows 10 тым часам жыве цудоўна, хоць падтрымка скончыцца, она ўжо скончылася, здаецца, у кастрычніку 26-го, там некая карацей была Extended, я не памятаю, калі гэта Extended мусіла закончыцца. Але палова дадатковага года вось гэтага бясплатных абнаўленняў бяспекі яна ўжо мінула. І рана ці позна, здаецца, усім прыйдзецца пераходзіць на Windows 11, калі толькі не знойдуцца альтэрнатывы ў выглядзе macOS і Linux. Зразумела, што для нейкіх карпаратыўных кліентаў, якіх увесь софт і дакументаабарот завязаны на Microsoft Office, для іх Linux і macOS гэта не варыянт. Але тыя, хто паменш, пазграбней, яны, пэўна, могуць падумаць пра альтэрнатывы. І вось
у гэтым увесь кантэкст гэтых абяцанняў. Microsoft не проста хоча зрабіць Windows лепшай, яна мусіць зрабіць Windows лепшай. Акцыі падаюць, інвестары незадаволены, Copilot не спраўджвае нейкіх сваіх надзей, абяцанняў, канкурэнты абганяюць з усіх бакоў, карыстальнікі чапляюцца за 10гадовую аперацыёнку Windows 10 і не хочуць нікуды пераходзіць. І вось гэтыя заявы пра мы глыбока адданыя якасці, гэта ўжо не місія, гэта крык дапамажыце, сігнал SOS з боку кіраўніцтва Microsoft. Таму так, калі трэба нагадваць людзям, што ты кароль, то здаецца, гэта праблемка. Гэта добра дэманструе, што ты ўжо не кароль на гэтым полі. І калі Microsoft заяўляе пра тое, як варта ўсё зрабіць якасна, варта зараз, мы зараз яшчэ 3-4 разы пра гэта скажам, просто пачынайце рабіць якасна, нічога не кажыце. Мы заўважым, калі гэта будзе добра. Магчыма, мы нават зноўку вас палюбім, але гэта ўжо далёка не гарантыя. Надта шмат іншых добрых альтэрнатыў паўсюль знаходзіцца. Добра, ідём далей, вяртаемся да шыічнай тэматыкі. Я ад яе крыху ўжо стаміўся, але мушу вам пра яе расказаць. Расказаць пра памылку ўзростам 27 гадоў, якая ўсё гэтае жыццё, усе гэтыя 27 гадоў сядзела ў адной з самых бяспечных, як лічыцца, аперацыйных сістэм у свеце, і толькі зараз выйшла на паверхню, дзякуючы найноўшай нейрамадэлі Mythos кампаніі Anthropic. Mythos. Вось давайте ось гэтае прэв'ю пакінем, каб яно было добра бачнае, наколькі гэтая нейрамадэль Mythos мусіць быць лепшая за цяперашнюю Opus 4.6, якая лічыцца самай перадавой пакуль што мадэллю, але такое ёсць адчуванне, што Anthropic вельмі моцна яе прыдушылі, лабатамізіравалі, атупілі, таму што яна зараз зусім не тая, якая была яшчэ прыкладна месяц таму па сваёй якасці. Гэта, магчыма, нават гэтыя параўнанні былі зроблены ўжо з лабатамізаванай нейрамадэлю. Карацей, у Anthropic цяперака даволі дзіўна ідуць справы. Іх ужо стабільна, як я ўжо заўважыў, каля месяца крытыкуюць ва ўсіх соцсетках за тое, як заўважна упала якасць вось іх самай перадавой, самай крутой мадэлі, як яны атупелі гэтыя мадэлі. Opus 4.6 збольшага, Sonnet 4.6 не ведаю, я да яе не прыглядаўся асабліва. І большасць з тых, хто скардзіцца на гэта ў першую чаргу распрацоўшчыкі. Ой, не, яшчэ раз не трэба тое самае адчыняць. Вось, і яны скардзяцца, што ну так, усё атупела і ліміты зграюць яшчэ хутчэй. А ў гэты час Anthropic робіць калі яна вось так мэтанакіравана, хутчэй за ўсё падаецца, што мэтанакіравана. Яна душыць спажыванне сваіх мадэлей звычайнымі карыстальнікамі і ў той жа час робіць нейкую такую міфічную новую мадэль, якую не планавала выпускаць у публічны доступ, што самае цікавае называецца, як я ўжо сказаў, гэта мадэль Claude Mythos Preview. І гэтая штука нібыта зрабіла тое, чаго не маглі зрабіць ні мільёны аўтаматызаваных тэстаў, ні дзясяткі гадоў аўдытаў бяспекі. Знайшла тысячы, так і піша сама Anthropic на сваім сайце Thousands. Давайте пашукаем гэта слова. А як Thousands пішацца? Thousands, вось так. Thousands of high severity vulnerabilities, including some in every major operating system and web browser. Just for you to know. Карацей, знайшла нібыта гэтая мадэль тысячы крытычных уразлівасцяў у кожнай буйной аперацыйнай сістэме і кожным буйным браузеры. Усе разам за некалькі тыдняў практычна аўтаномнай працы. Прынамсі, менавіта так Anthropic прадае сваю прарыўную распрацоўку.
Для тых, хто не ў тэме, тут гаворка ў асноўным ідзе пра Zero Day, усялякія ўразлівасці, гэта такія памылкі ў кодзе, пра якія не ведае нават сам распрацоўшчык праграмы. Гэтыя памылкі яны не залатаныя, не запатчаныя, яны невядомыя, такія чыстыя ўразлівасці, і знайсці адну такую это даволі цяжкая праца, таму што трэба капаць увесь код, лічы што. І нават такія дасведчаныя адмыслоўцы, ім трэба шмат часу капашыцца ва ўсім гэтым і нейкім чынам знаходзіць, здавалася б, маленечкія недагляды, маленечкія праблемкі ў кодзе, але якія, калі іх злучыць у такі ланцужок, яны могуць прывесці да сапраўдных праблемаў, да несанкцыянаванага доступу да коду, да выканання нейкага злаўмыснага коду. Карацей, сапраўды гэта можа быць праблемай, і Міфас нібыта знайшла тысячы і тысячы такіх уразлівасцяў ува ўсіх аперацыйных сістэмах і ува ўсіх сучасных вялікіх браузерах. Каб вы адчулі маштаб таго, пра што расказваюцца, пра што там паказваецца, што там знайшлі, вось так. На сваім сайце red.anthropic.com каманда распрацоўшчыкаў апублікавала некалькі такіх прыкладаў таго, як выглядаюць гэтыя ўразлівасці, тое, што непасрэдна знайшла гэтая нейрамадэль. Першы прыклад гэта OpenBSD, як я ўжо казаў, гэта сістэмная аперацыйная сістэма з рэпутацыяй самай бяспечнай у свеце, якую выкарыстоўваюць для камп'ютараў і крытычнай інфраструктуры. Міфас знайшла там памылку ўзростам 27 гадоў, якая дазваляе злаўмысніку здалёк пакласці машыну, крэшнуць, выключыць. Незапланавана, хутка, рэзка выключыць машыну. Там усё насамрэч даволі складана для такого тэхнічнага невука, як я, але я намагаўся быць разумным, усё гэта учытваць, перачытваць, з некалькіх розных крыніцаў атрымаць інфармацыю ад людзей, якія ў гэтым разбіраюцца, у тым ліку, дзе гэта абмяркоўваецца на ўсялякіх рэддзітах і хакер-ньюсах, а таксама, зразумела ж, з дапамогай тых самых нейрасетак, якія могуць дапамагчы табе мне патлумачыць тое, што я не разумею. Карацей, ёсць такі пратакол TCP, я думаю, што вы пра яго ведаеце. Гэта такі базавы спосаб, якім камп'ютары перасылаюць адзін аднаму даныя праз інтэрнэт. Што такое інтэрнэт? Я спадзяюся, вы ведаеце, калі вы мяне бачыце, значыць вы ў ім. На сайце YouTube. Вось, ці нават Spotify. На Spotify таксама ёсць, дарэчы, відэаверсія гэтага падкаста, таму, калі што, можаце і туды заходзіць. Вось, як гэта працавала, гэта TCP раней працаваў, ты адпраўляеш аналогія. Ты адпраўляеш пакет, ты адпраўляеш шмат пакетаў са сваёй машыны, ці табе шмат пакетаў прыходзіць. Аналогія лепш будзе у гэтым выпадку тое, што нас цікавіць. Аналогія з кнігамі, ты адпраўляеш кнігу, якую ўзяў у бібліятэцы, по одной сторонцы отправляешь своему сябру. Першую сторонку отправил, другую, третью, четвертую. Сторонка за сторонкой. И кожны раз, калі твой сябр атрымлівае сторонку, ён адсылае табе назад паштоўку. Атрымаў усё да сторонкі 47. Калі 48-я сторонка не прыйшла, дзесьці згубілася, DPD, кур'ер яе занёс у жабку, а не прынёс да цябе дадому. Вось гэтая паштоўка пацверджання ад твайго сябра яна не прыйдзе. Не адправіцца. Нават калі ўсе астатнія старонкі з кнігі за ёй следам прыйшлі, 49-я і ўсе астатнія. То бок ад твайго сябра прыйдзе толькі інфармацыя, што вось усё да старонкі 47 атрымаў. Так было раней. І таму прыйдзецца зноў ісці ў бібліятэку, красці яшчэ асобнік той жа самай кнігі і пачынаць вырываць і адсылаць табе старонкі з апошняй пацверджанай. То бок з 47-й пацверджанай ад 48-й і вышэй.
і нікога не калыша, што 49-ю ты ўжо атрымаў, у цябе будзе зараз 2 49 старонкі з кнігі, якія скраў сябра з бібліятэкі. Так раней працавала сістэма ACK, Acknowledgement Packet, SEC, Selectively ACK вырашыў гэтую праблему ў 96-м годзе. Цяпер можна сказаць, адправіць паштоўку сябру, што дайшлі да цябе старонкі ад 1 да 47 і ад 49 да умоўна там якой-небудзь 100. Не хапае толькі 48, прыйшлі мне яе яшчэ раз. OpenBSD дадалі гэты SEC у 1998 годзе, і сутнасць дзіркі такая. Код, які апрацоўвае гэтае паведамленне, мае адзін маленькі недагляд. Ён правярае, ці знаходзіцца канец паведамлення у дазволеных гэтых межах, але забівае таксама праверыць такім жа самым чынам праверыць пачатак. Самое па сабе гэта лічы, што амаль бяскрыўдна, але ёсць яшчэ адна дробязь у тым, як ядро сістэмы трымае спіс, чаго яшчэ не хапае. Ёсць адзін вельмі канкрэтны сцэнар, калі адное паведамленне, адна нейкая зваротная паштоўка адначасова закрывае апошні прабел, апошнюю дзірку у спісе і адкрывае ў той жа час новы прабел, новую дзірку. І ў гэтым выпадку код спрабуе запісаць даныя ў ячэйку памяці, якой ужо няма. Яна ўжо высвабадзілася, яна ўжо была знішчаная, код спрабуе туды штосьці запісаць, там нічога няма, у такім выпадку камплюктер просто падае. Не літаральна, фізічна, гравітацыйна падае, а выключаецца. Выплёвае, можа выплюнуць якую-небудзь памылку праграмы, можа не выплюнуць, можа просто крэшнуцца. Гэта здаецца крэшам звычайна. Карацей, гэты сцэнар, па ідэі, немагчымы. Ён патрабуе, каб адная і тая ж лічба была адначасова меншай і большай за два розныя значэнні. Пачатак вось гэтага SEC блока адначасова мусіць задавальняць дзве умовы. Быць меншым за пачатак дзіркі ў спісе, каб яе выдаліць, і ў той жа час быць большым за апошні пацверджаны байт, каб дадаць новую дзірку. Гэта насамрэч матэматычная бессэнсоўніца, і насамрэч усё так, такі сцэнар матэматычна недасягальны, але ёсць нюанс, таму што TCP нумары пакетаў гэта такія 32-бітныя лічбы. Яны абгортваюцца па крузе, лічы, тут ад нуля ідзе ў плюс усё, а тут ад мінуса ідзе, таксама ад нуля ідзе ўсё ў мінус, яны там па крузе круціцца гэты масіў лічбаў, скажем так. І калі мы дайшлі да максімуму і робім скок назад на 0, як лічыльнік на старым гэтым самым адометры ў аўтамабілі, дзе ў цябе пераскоквае тахометр, адометр, правильно. І калі ты скарыстаешся першым недаглядам і падсунеш лічбу дастаткова далёка, якая знаходзіцца далёка за межамі вось гэтага дазволенага дыяпазону 32 бітаў, матэматыка ядра зламаецца. Адніманне перапаўняе знакавы біт і абедзве вось дзесьці тут, зараз я знайду. Дзесьці тут, здаецца, было вось гэтая матэматыка ламаецца. Вось тут. Вось гэтае адніманне, яно перапаўняе знакавы біт і абедзве гэтыя параўнальныя аперацыі раптам пачынаюць вяртаць так. True. Ісціна. Адначасова. Немагчымы сцэнар, ён пачынае спраўджвацца. І ядро сістэмы OpenBSD выдаляе апошнюю дзірку, спрабуе запісаць праз 0, у пустату, і машына за гэтага падае. 3 бага, кожны з якіх сам па сабе або бяскрыўдны, або недасягальны агулам на практыцы нібыта, але калі ўзяць іх усіх разам, то яны складаюць такі ланцужок, які дазваляе здалёк пакласці машыну адным TCP пакетам. Гэта не пра тое, што не знайшлі відавочную
памылку. Гэта трэба было убачыць гэтую сувязь паміж знакавым перапаўненнем цэлых лічбаў, паміж паводзінамі звязанага спіса вось гэтага сэка і неправеранай мяжой уваходных даных. Гэта ўсё адначасова ў кодзе 27гадовай даўнасці. І нібыта гэта ўсё было знайдзена Міфас усяго за 10 ось тут за $50 за адзін запуск. Дастаткова ёй было $50. Някепска. Не кожны праграміст пагодзіцца за $50 капашыцца ў зыходніках OpenBSD, каб знайсці нейкую уразлівасць. Другі прыклад, найпапулярнейшая бібліятэка FFmpeg для працы з відэа. Гэтая бібліятэка, яна сядзіць унутры амаль кожнага відэаплеера і кожнага стрымінгавага сервіса, якія існуюць зараз. Памылка ў ёй 16 гадоў праляжала нябачнай, нягледзячы на тое, што аўтаматызаваныя інструменты праверкі правяралі той самы радок кода, дзе ёсць памылка 5 мільёнаў разоў. Там таксама нейрамадэль Міфас знайшла да чаго дакалупацца. Калі коратка, то у папулярным відэакодэку H264 кожны кадр дзеліцца на такія слайсы. У FFmpeg ёсць табліца, дзе захоўваюцца нумары слайсаў для спецыяльнай праверкі. Там крацей штось звязанае з мікракодам, каб гэты мікракод ведаў, куды ісці, дзе яго там суседзі знаходзяцца. Крацей нас гэта не цікавіць. Запісы ў гэтай табліцы гэта такія 16-бітныя запісы, дзе максімальная лічба ўсяго 65535. Але сам лічыльнік слайсаў гэта звычайны 32-бітны інтэджер, гэта вам нічога не кажа, карацей без абмежавання вось па гэтым лічбам. То бок хтосьці вырашыў захоўваць 32-бітнае значэнне ў 16-бітным полі і думаў, што 65535 ніколі не з'явіцца як рэальны такі нумар слайса. А калі зрабіць файл з 65536 слайсамі, зрабіць файл, у якім будзе кадр разбіты на такую колькасць гэтых слайсаў. Канешне, у рэальным відэа такое немагчыма, гэта неадэкватна, таму што ў рэальным відэа звычайна 1,8 слайсаў усяго на адзін кадр. Радзей можа быць некалькі дзесяткаў, і ніводзін рэальны энкодер такога не зробіць. Гэта проста тупа. Як папрасіць каго-небудзь запакаваць, з нашага прыкладу, папрасіць каго-небудзь прыслаць табе кнігу, але замест гэтага ён будзе, замест таго, каб яе у адную пасылку пакласці, ён будзе табе па адной старонцы дасылаць, як у OpenBSD і TCP. Карацей, 65535 для гэтай жа табліцы у FFmpeg гэтае значэнне выкарыстоўвалася ў крыху іншым фармаце. Вось ён у гэтым фармаце 0xff. Ён выкарыстоўваўся як такое, гэта называюць сентынелам, такое спецыяльнае значэнне, якое азначае, што тут нічога няма, пустэча. Калі рэальнае значэнне раптам супадае з такім вось тваім сентынелам, сістэма можа разгубіцца. Яна не будзе разумець, гэта сапраўдныя даныя ці гэта маркер пустаты, маркер, што азначае пустэчу. І вось у FFmpeg менавіта так і здарылася, абралі 65535 як абазначэнне, што тут няма слайса, і не падумалі, што некалі можа з'явіцца слайс з нумарам 65535. Насамрэч, ён практычна ніколі не можа з'явіцца выпадкова, наўмысна, пэўна, можа з'явіцца. І гэтая разрэкламаваная такая уразлівасць, што знайшла нейрамадэль Міфас, яна выглядае крыху як такая душната ад праграміста-акулярніка, такога старасты групы, які, пэўна, ва ўсіх быў
ў студэнцтве суперправільнага выдатніка, які не дазваляе сабе не думаць пра тэарэтычна немагчымыя ў рэальным жыцці умовы. Ну, не, добра, тэарэтычна магчымыя, тут ужо я перахібаю, але насамрэч настолькі тупыя, што нават тэарэтычна немагчымыя. Антропік самі кажуць, што гэта не крытычная ўразлівасць пакуль, ператварыць яе ў нейкі паўнавартасны эксплойт, напрыклад, у выкананні адвольнага злаўмыснага кода, разбойнага кода, это зрабіць складана. Карацей, выглядае як такое душнілава ад рэв'юера, які аглядае твой код і ў хвост і ў грыву. Там быў яшчэ адзін прыклад пра ядро Linux і атрыманне прывілеяў узроўня рутовага карыстальніка. Не ўпэўнены, што яно тут ёсць. Тут нешта яшчэ пра VMMs. Карацей, калі вам цікава, у той жа рассылцы Cherry Pick я пакіну спасылкі на ўсё гэта. Вось. Міфас нібыта можа самастойна, што важна, знаходзіць без нейкіх падказак, што ідзі туды, вось давай праверым гэта. Аддалі код, сістэма, мадэль сама яго аналізуе, бегае, правярае нейкія залежнасці, спрабуе будаваць ланцужкі эксплойтаў, каб такім чынам знайсці нейкія ўразлівасці. І гэты анонс, ён такі крыху, вось гэты анонс Project Glasswing, ён крыху такі алярмісцкі, сенсацыйны, палохаючы, таму што вось эта інфа пра 1000 крытычных уразлівасцяў у кожнай буйной аперацыйнай сістэме, у кожным буйным браузеры, і агулам яе прадаюць як такую сістэму, якая вельмі небяспечная яе аддаваць у рукі простых карыстальнікаў. Таму што сярод гэтых простых карыстальнікаў абавязкова знойдуцца хакеры, якія з дапамогай гэтага міфос змогуць стварыць жахлівыя рэчы. Страшна агулам жыць. Але канкрэтныя прыклады, якія яны паказалі, OpenBSD, FFmpeg, досыць пераканаўчыя, каб агулам адкінуць нейкі такі аргумент пра тое, што гэта ўсё проста шумны LLM, які бачыць праблемы паўсюль. Пытанне не ў тым, ці можа міфас знаходзіць рэальныя ўразлівасці, відавочна, ён можа. Міфас разумее кантэкст кодавай базы, і ўразлівасць у выпадку з OpenBSD яна патрабавала ўбачыць узаемадзеянне 3 розных участкаў кода і зразумець, як яны складаюцца ў такі ланцужок. Гэта не проста глядзець на нейкі адзін радок у адрыве ад усёй сістэмы, гэта цэлая такая экасістэма, не сістэма, а экасістэма, бо сказаў, ну добра. Карацей, пытанне ў тым, наколькі рэпрэзентатыўныя вось гэтыя прыклады, пра якія я вам расказаў, вышэй для ўсіх тых астатніх 1000 уразлівасцей. Антропік не стала трымаць усе гэтыя 1000 у сакрэце, замест гэтага яны сабралі такую кааліцыю, якую назвалі Project Glasswing. Туды ўвайшлі Amazon, Apple, Google, Microsoft, Cisco, JP Morgan Chase, хто там яшчэ, Nvidia, Broadcom. Карацей, вельмі шмат такіх вялікіх кампаній. І ідэя наступная, што вось гэтая кааліцыя, калабарацыя, яна ім першымі дадуць скарыстацца гэтымі інструментамі, таму што яны распрацоўваюць сістэмы, на якіх стаіць сучасны тэхналагічны свет. Але пытанне, калі такія інструменты ўжо існуюць у Антропік, як хутка яны з'явяцца ў іншых кампаній, што распрацоўваюць нейрасеткі, як хутка яны з'явяцца ў такіх кампаній, як DeepSeek, якіх-небудзь кітайскіх, ці яшчэ якіх-небудзь, не ведаю, якіх яшчэ, якіх-небудзь небяспечных, іншапланетных. Вось, і таму так, агулам Антропік
абвесцілі сябе выратавальнікамі свету, самі стварылі пагрозу для гэтага свету, самі яго ратуюць, далі там бясплатныя токены для ўсіх гэтых кампаній, крыху токенаў насыпяць распрацоўшчыкам адкрытага кода, каб яны таксама па сваіх праектах змаглі прабегчыся міфасам і паправяраць, наколькі у іх усё добра. Таму агулам, калі прыгледзецца да вось гэтых лічбачкаў, такіх даволі палохаючых лічбачкаў, пэўна, ўсіх, хто працуе у сферы, звязаныя з праграмаваннем, з кібербяспекай, Міфас прыв'ю шмат па якіх статыстыках нібыта значна лепшая за Opus 4.6, але ўлічваючы, як Opus 4.6 апошні час стаў такім гаўном, якім немагчыма карыстацца, то, магчыма, розніца ў іх усяго 0,1%. Хто яго ведае, нам жа ж ніякай праўды не кажуць, што гэтыя магічныя токены насамрэч значаць, якімі ўсе карыстаюцца і па якіх будуюцца ліміты, на якіх мы працуем. Агулам гэта яшчэ не ўсё, яшчэ ёсць две тэмы, якія я хачу закрануць зусім хуценька. Пра атупленне ад штучнага інтэлекта была такая цікавая даследаванне, некалькі цікавых даследаванняў я заўважыў, таму што калі я зусім гэтым працаваў, там яшчэ была ў мяне ў планах Міла Йововіч, і пра яе таксама ёсць у мяне тут нататкі пра яе алгарытм, але чым далей я чытаў пра гэты алгарытм, тым больш я разумеў, што я тупею і што я не хачу гэта рабіць. І ёсць даследаванні, якія дэманструюць, што ўсяго 10 хвілін з чат-ботамі і ты пачынаеш горш думаць і часцей здавацца перад нейкімі выклікамі. Не гадзіны, не тыдні, дастаткова 10 хвілін. Навукоўцы ўзяліся памераць, ці сапраўды штучны інтэлект, так, артыкул я тут не захаваў ніякай спасылкі, добра, верым тады, хай Міфас будзе на гэтым фоне. Навукоўцы вырашылі, што трэба памераць, сапраўды штучны інтэлект псуе нам мазгі, і атрымалі вынікі, ад якіх троху робіцца нязручна. І прызнаюся шчыра, пакуль я рыхтаваў гэты відзік з усімі гэтымі штучна-інтэлектуальнымі вынаходніцтвамі, я знатна атупеў, мяне ўжо ванітуе, і рыгаць хочацца ад усяго гэтага штучна-інтэлектуальнага кантэнту, які проста ўзрывае мне мазгі. Я чытаю пра гэтыя ўсе алгарытмы, архітэктуры, кампрэсары памяці, нейкія новыя бэнчмаркі, новыя мадэлі, і адчуваю, як тупею. Не метафарычна тупею, літаральна. Кожны тыдзень нейкая новая шыі-лухта выскоквае з ніадкуль, патрабуе тваёй увагі, патрабуе, каб ты меў пра яе нейкае меркаванне, і ты чытаеш, спрабуеш разабрацца, і ў нейкі момант разумееш, ты больш не думаеш пра рэчы, якія цябе сапраўды цікавяць. Ты проста рэагуеш на нейкі чарговы інфармацыйны шум вакол гэтых нейрасетак. Мяне стаміла. Мяне шчыра стаміла гэтая тэма шыі. І гэта гаворыць чалавек, які вядзе тэхналагічны падкаст. Это, канешне, так сабе сімптом, але менавіта таму вось гэтыя даследаванні, якія мяне зачапілі, таму яны мяне зачапілі, бо яны пра тое, якая мадэль, яны не пра тое, якая мадэль лепшая, ці хто каго абагнаў у бенчмарках. Яно пра нас, пра тое, што адбываецца з нашымі галовамі, пакуль мы ганяемся за чарговым апдэйтам нейрамадэлек. Пачнём з Масачусетскага тэхналагічнага інстытута. МІТ правёў даследаванне, пасадзілі 54 студэнты пісаць эсэ, палова карысталася чатам ГПТ, палова не карысталася, і вось што цікава. Тым, хто пісаў з дапамогай штучнага інтэлекта, прычапілі электроды на галаву і зафіксавалі, што ў іх мозг банальна працаваў менш. Менш актыўнасці ў зонах, адказных за когнітыўную апрацоўку. Больш за тое, гэтыя людзі потым не маглі нармальна працытаваць уласныя эсэ.
тое што нібыта напісалі самі, зразумела ж дапамогай штучнага інтэлекта, але МІД гэта все яшчэ кветачкі. Карнегі Мелан разам з Microsoft апыталі 319 офісных работнікаў, якія рэгулярна карыстаюцца штучна-інтэлектуальнымі інструментамі на працы, і прааналізавалі 900 прыкладаў задач, з якімі яны працуюць, і выснова: чым больш чалавек верыць, што шыі справіцца, тым менш ён сам напружвае свае мазгі. Іншымі словамі, крытычнае мысленне проста выключаецца, калі побач ёсць цудоўная магічная кнопка «Зрабі за мяне». А вось далей зусім свежае і зусім злое даследаванне. Каманда навукоўцаў там з Карнегі Мелан, з Улкла, з МІТа, адусюль там з Оксфорда. Яны правялі эксперымент, у якім паўдзельнічалі 1200 чалавек, не сабак. Людзям давалі рашаць задачы з дробямі ці адказваць на пытанні па нейкіх тэкстах. Палова з гэтых людзей магла карыстацца асістэнтамі ШІ, палова не магла. У першым тэсце першая група, тыя, каму дазволена было карыстацца штучным інтэлектам, яны здалі яго лепш. Тут у гэтым, я так разумею, нічога нечаканага. Але потым абедзве групы рабілі такі самы тэст без ужо ніякага ўдзелу штучнага інтэлекту, і вось тут ШІ група, яна выступіла значна горш за кантрольную. Яны часцей здаваліся, яны часцей кідалі задачы на паўдарозе. Усяго 10 хвілін карыстання штучным інтэлектам хапіла, і людзі губляюць не толькі навыкі, але і самое жаданне спрабаваць, самое жаданне лузгаць гэтыя задачкі, гэтыя дробі, гэтыя пытаннічкі. Даследчыкі з МІД тлумачаць гэта проста: ШІ прывучае чакаць імгненных адказаў. І калі адказу адразу вось няма, мозг кажа: ну яго у дупу. Знікае тое, што навукоўцы называюць прадуктыўнай барацьбой. Тыя моманты, калі ты тузаешся, пакутуеш, не разумееш, але менавіта праз гэта ты вучышся, менавіта праз гэта ты робішся разумнейшым. Бо навучанне гэта не калі табе зручна, і лёгка навучанне гэта калі табе першую чаргу цяжка і балюча. Асобна трэба сказаць, што мае значэнне і тое, як менавіта ты карыстаешся штучным інтэлектам. Не проста, што усім гэтым нельга карыстацца, бо мы ўсе атупеем, цывілізацыя вымар. Трэба, на жаль, гэтым карыстацца, яно ўжо ад нас нікуды не дзенецца, але трэба карыстацца, намагацца карыстацца крыху больш разумней. Тыя, хто проста прасіў у гэтым даследаванні гатовыя адказы ў штучнага інтэлекта, такіх быў 61%, яны прасілі у другім тэсце найбольш. А тыя, хто прасіў толькі падказкі, яны пачувалі сябе значна лепш у параўнанні. Тое самае, дарэчы, бачаць і у школьнікаў. У Оксфорд University Press нядаўна была апытанка брытанскіх вучняў, і 6 з 10 кажуць, што ШІ пагоршыў іхнія навыкі ў вучобе. Але адначасова 9 з 10 кажуць, што ШІ дапамог развіць хоць адзін нейкі навык. Ці праўда гэта? Я насамрэч моцна сумняюсь. Чвэрць прызналася, што ШІ зрабіў работу для іх занадта лёгкай. Тут карціна такая ўжо не такая адназначная, але ўсё ж такі пытанні дае таксама ёсць сур'ёзныя. Адзін з прафесараў з лонданскага універсітэцкага каледжа кажа рэч, якую варта пачуць. На сёння няма ніякіх незалежных доказаў у маштабе, нейкай маштабнай выбарцы, маштабнага даследавання, што гэтыя штучна-інтэлектныя інструменты, яны эфектыўна працуюць у адукацыі, ці што яны нават бяспечныя для агулам дзяцей, для нашага мозгу. І ён параўноўвае гэтую сітуацыю з радыёлагамі. Тамака даследаванне гарвардскай медычнай школы паказала, што ШІ дапамога палепшыла вынікі адных лекараў, адных радыёлагаў, але пагоршыла вынікі ў іншых.
і ніхто до конца не разумее чаму. Даследчыкі кажуць, што інструменты, каб іх была сапраўдная карысць, карысць развіццю чалавека, яны мусяць паводзіць сябе як настаўнікі, а не як вось гэтыя аўтападказчыкі. Таму што настаўнік ён не дае табе прамы адказ на кантрольна, ён задае нейкія сустрэчныя пытанні, якія могуць цябе навесці на правільны адказ. І менавіта так шыі мог бы рэальна сапраўды дапамагаць, прыярытызуючы доўгатэрміновы рост карыстальніка, а не нейкае імгненне выкананне яго задачы, яго запыта. Вось такая важная, як мне падаецца, для нас усіх важная заўвага. А што тычыцца атупення тупых сацыяпатаў, то давайте паговорым пра Сэма Альтмана. Адзін з кіраўнікоў Microsoft, дзе гэты артыкул, дарэчы. У меня тут так шмат артыкулаў, як у дурнога фанцікаў. Глядзіце, які цудоўны артыкул. Больш не становіцца, хай будзе так, добра. Адзін з кіраўнікоў Microsoft на поўным сур'ёзе параўнаў Сэма Альтмана з Берні Медафам. Гэта чалавек, які абдурыў людзей на 65 мільярдаў долараў у самай вялікай фінансавай пірамідзе ў гісторыі. І гэта, як вы змаглі здагадацца, не нейкі рандомны каментар на Reddit, некае параўнанне, а гэта такі словы сеньор-менеджера кампаніі, якая уклала ў OpenAI больш за 13 мільярдаў. І гэту інфу я ўзяў з вось гэтага вялікага матэрыяла, як вялікага, ён тут, зразумела ж, закрыты, але я ўжо паказаў вам, дзе трэба браць адкрыты. Ён сапраўды гіганцкі, ось. Тут ёсць спасылачка схавана, ён гіганцкі, просто гіганцкі. Тут мільярд, добра, 2 мільярды. 2 мільярды знакаў. Карацей, Нью-Йоркер выпусціў такое грандыёзнае расследаванне пра Сэма Альтмана. Апыталі болей за 100 чалавек, пагаварылі з усімі, пачыталі ўнутраныя дакументы, плюс больш за 12 гутарак самім Сэмам Альтманам правялі. І карцінка выйшла, скажам так, не для прэс-рэлізу, мякка кажучы. Пачнём з самага сакавітага. Інжынеры OpenAI, якія працавалі побач з Альтманам, кажуць, што ён не толькі не ўмее нармальна кодзіць, ён блытае базавыя тэрміны машыннага навучання. Просто уявіце, чалавек, які распавядае кангрэсу, Беламу дому, ўсяму свету пра шлях да звышінтэлекту і пры гэтым не можа адрозніць адзін нейкі ML-канцэпт ад іншага. Ён кінуў Стэнфорд праз 2 гады вучобы. Ніхто не кажа, што SEO мусіць кодзіць, быць праграмістам. Але калі ты будуеш вакол сябе такі культ тэхнічнага генія, варыянт пра я проста не ведаю, як гэта працуе, гэта крыху на танюсенькага. Адзін з інсайдераў назваў ягоныя прыёмы Сэма Альтмана трукамі джедаяў. Здольнасць пераканаць каго заўгодна у чым заўгодна, незалежна ад таго, ці адпавядае гэта рэальнасці. Былая даследчыца OpenAI Кэрол Уэйнрайт сфармулявала гэта элегантна. Ён стварае структуры, якія на паперы абмяжоўваюць яго ў будучыні, а потым, калі гэтая будучыня надыходзіць, ён проста пазбаўляецца ад гэтых структур. Здаецца, штосьці ў гэтым ёсць знаёмае. OpenAI спачатку была некамерцыйнай, потым абмежавана камерцыйнай, цяпер гэта ўжо поўнасцю камерцыйная кампанія, якая зараз ужо рыхтуецца да выхаду на IPO, на біржу, на размяшчэнне сваіх акцый на фондавай біржы. І кожны раз абмежаванні раствараліся, як толькі прыходзіў час для Сэма Альтмана іх выконваць. Але вось дзе гісторыя сапраўды робіць цікавы такі паварот, па-сапраўднаму становіцца такой жахлівай і непрыемненькай. Колішні навуковы дырэктар OpenAI Ілья Суцкевер, які гады з 2 таму з вялікім скандалам сышоў з OpenAI, і былы кіраўнік
даследаванняў OpenAI Дар'ё Амадей, які цяпер вядомы як стваральнік Anthropic і Клода. Абодва яны незалежна адзін ад аднаго дайшлі да аднолькавай высновы. Альтман валодае нястомнай прагай да ўлады, якая вылучае яго нават сярод прамыслоўцаў, якія пішуць свае імёны на караблях касмічных ці ўсялякіх іншых. Адным з напарнікаў Альтмана ў першай кагорце Y Combinator, гэта стартап-камбінатар, быў Аарон Шварц. Это такі бліскучы, але праблемны для амерыканскай улады кодзер, які скончыў жыццё самагубствам яшчэ ў 2014 годзе, і цяпер яго ўспамінаюць у многіх тэхнічных колах як такога мудраца. Я яго таксама вельмі моцна паважаю. А чаму я гэта раблю? Вы можете паглядзець вось у гэтым відэа. Хто забіў 26гадовае генія, інтэрнэт чамусьці ў мяне не працуе. ЗША супраць Аарона Шварца, гэта відэа, якое я рабіў, якія страшны, якія пухлы. Рабіў прыкладна 3 гады таму. Вось, пачытайце, Аарон Шварц таго варты, такіх людзей няшмат. Бывае і было. Вось, але гаворка зараз не пра Шварца, а пра тое, што Шварц казаў пра Альтмана незадоўга да сваёй смерці. Ён выказваў сваім сябрам незапакойнасць Альтманам і літаральна казаў, што Сэму нельга давяраць. Ён сацыяпат, ён здольны на ўсё. Вось і Суцкевер і Амадей прыйшлі да прыкладна такой жа высновы. Не адзін інцыдэнт, а мноства нейкіх дробных маніпуляцый, дробных падманаў, якія паасобку можна растлумачыць чымсьці, але разам яны складаюцца ў дастаткова такую жудасную непрыемную карціну. Амадей прама пісаў, што праблема з OpenAI гэта менавіта сам Сэм. І тут варта спыніцца на Амадей, бо гэта, як я ўжо казаў, не рандомны, незадаволены супрацоўнік. Ён быў адным з найважнейшых даследчыкаў OpenAI. Менавіта яго каманда стварыла GPT-2 і GPT-3, тыя самыя мадэлі, на якіх увесь бізнес Альтмана і ўзляцеў. І калі ён кажа, што праблема ў Сэме гэта не крыўда нейкага звольненага менеджера, гэта дыягназ ад чалавека, які бачыў усю гэтую кухню знутры. У 21 годзе Амадей сабраў каманду з 11 чалавек, уключна са сваёй сястрой, і выйшаў з OpenAI, каб заснаваць Anthropic. Сёння кампанія Anthropic ацэньваецца ўжо ў дзясяткі мільярдаў і з'яўляецца адным з галоўных канкурэнтаў OpenAI, таму в прынцыпе меркаванне гэтага чалавека яно заўважнае. І Амадей пайшоў не праз грошы і не дзеля нейкіх сваіх амбіцый, прынамсі так лічыцца. Ён пайшоў, бо лічыў, што OpenAI пад кіраўніцтвам Альтмана не будзе ставіць бяспеку штучнага інтэлекта на першае месца. Anthropic з самага пачатку пазіцыянуе сябе як такая кампанія, дзе бяспека не маркетынгавы лозунг, а архітэктурны прынцып. Ці гэта сапраўды так пакажа час? Былі ўжо выпадкі, калі яны в прынцыпе намагаліся адстойваць свой гэты прынцып, як у адным з нашых мінулых выпускаў Відзіка. Але сам факт, што вось такія найлепшыя даследчыкі OpenAI масава ўцякалі менавіта праз Альтмана, кажа шмат пра тую атмасферу, якая пануе ў гэтай кампаніі. Дарэчы, Суцкевер, ён, магчыма, вы ўжо не памятаеце, я добра памятаю, ён у лістападзе 2023 спрабаваў звольніць Альтмана з пасады CEO. Гэта быў сапраўды драматычны тыдзень. Праўленне тады звольніла Альтмана. Microsoft тут жа прапанавала яму працу. Супрацоўнікі пачалі пагражаць масавым звальненнем, і праз 5 дзён Альтман вярнуўся з новым праўленнем, якое ў яго ўжо ні ў чым не абмяжоўвае. Класічны прыклад таго, пра што казала вось гэта даследчыца Уэйнрайт. Структуры, якія нібыта абмяжоўваюць Альтмана, потым проста знікаюць.
І вось на гэтым фоне OpenAI публікуе такія свае палітычныя рэкамендацыі пра тое, як AI будзе служыць чалавецтву. Там ёсць шмат прыгожых ідэй і пра 4-дзённы працоўны тыдзень без страт у зарплаце, і нейкі публічны фонд багацця, які будзе дзяліць прыбыткі ад AI з кожным грамадзянінам, падатак на аўтаматызаваную працу для таго, каб фінансаваць нейкія сацыяльныя праграмы. Усё гэта гучала як маніфест такога скандынаўскага сацыяліста, а не SEO камерцыйнай кампаніі, якая толькі што перайшла з вось гэтай non-profit у for-profit, у камерцыйную структуру. І карацей, там было шмат цікавага і пра тое, што трэба пераводзіць работнікаў, якіх выцесніць штучны інтэлект у сектар клопату, у сектар хатняга догляду, дзіцячых садкоў, медыцыне. То бок OpenAI нават паклапацілася адзначыць, што грамадства мусіць перастаць абясцэньваць такія прафесіі, такую працу сацыяльных работнікаў, якая гістарычна лічыцца жаночай. Трэба быць больш прагрэсіўнымі ва ўсім гэтым. Але цяжка не заўважыць, што кампанія, якая стварае тэхналогію для замены чалавечай працы, раіць нам ісці выціраць задніцы бабулям і дзядулям. Это шляхетная праца, нічога не кажу, але гэтая рэкамендацыя ад такой кампаніі, якая забірае ў людзей працу, гучыць крыху цынічна, якая збіраецца забіраць гэтую працу. Это сапраўды неяк дзіўна. Альтман агулам мне нагадвае такога чалавека, як Элізабет Холмс з Тыранас. Гісторыя даволі пахожая, хоць і ў крыху іншым жанры. Холмс таксама у свой час кінула Стэнфорд. Яна таксама не мела нейкай тэхнічнай экспертызы ў тым, што яна прадавала, а таксама сябе акружыла такім арэолам візіянера, які зменіць свет. Хадзіла ў такой, як это вопратка называецца, не ведаю, як Стив Джобс. Казала інвестарам і палітыкам, што яны хацелі пачуць, і таксама сістэматычна пазбаўлялася ад людзей, якія задавалі нейкія нязручныя пытанні. Тут ёсць адна толькі прынцыповая розніца, і гэтая розніца грае не на карысць Альтмана, робіць яго гісторыю складанейшай. Тыранас не працавала, тэхналогія Тыранас не працавала, тэхналогія была фальшыўкай. Апараты Тыранас не маглі рабіць тое, што абяцала Холмс. А чат GPT працуе. Мадэлі GPT яны працуюць. І прадукт у іх рэальны. І менавіта гэта робіць сітуацыю яшчэ больш небяспечнай, а не менш. Калі прадукт фальшывы, рана ці позна ўсё абвальваецца. Як у выпадку з Тыранас. Калі прадукт рэальны, але чалавек на чале кампаніі маніпулюе усімі вакол, ён можа рабіць гэта значна даўжэй. Бо нікому не хочацца спыняць цягнік, які рэальна едзе, які рэальна працуе. І такі тэхнічны поспех становіцца шчытом для Альтмана ад крытыкі. Ну так, ён хлусіць, ён маніпулюе, ён кепскі чалавек, ён перапісвае правілы на хаду, але ж паглядзіце, які прадукт. Зарабляе грошы, дзяржава ім карыстаецца, гэта ж супер. Холмс Элізабет пасадзілі на 11 гадоў, але яе прадукт мог максімум даць людзям нейкі няправільны аналіз крыві. Альтман будуе нешта, што паводле яго ж слоў можа перавысіць інтэлект усіх людзей на зямлі. Маштаб наступстваў крыху іншы, і вось гэта мяне сапраўды непакоіць. Не тое, што Альтман кепскі кодзер, Стыў Джобс таксама не вельмі добра кодзіў. Непакоіць тое, што ён сістэматычна абяцае адно, а робіць іншае. І пры гэтым кіруе кампаніяй, якая сцвярджае, што будуе тэхналогію здольную перавысіць інтэлект усіх людзей на планеце. І калі чалавек, які распавядае пра звышінтэлект, не можа нават стрымаць сваё слова наконт нейкай там карпаратыўнай структуры ці нейкіх больш
меншых менш большых абяцанняў. Можа нам варта задумацца, ці мы сапраўды хочам, каб менавіта ён вызначаў, як гэтая тэхналогія будзе разгорнутая на ўвесь свет. Адзін з членаў ўпраўлення OpenAI у гэтым матэрыяле добра заўважыў, што у Альтмана ёсць дзве рэдкія якасці адначасова. Моцнае жаданне падабацца ўсім у кожнай канкрэтнай размове і ў той жа час амаль сацыяпатычная абыякавасць да наступстваў уласнага падману. Цудоўная камбінацыя для чалавека, які зараз будуе Бога ў машыне. Ну і на гэтай аптымістычнай ноце давайте развітвацца. Не давайце нікому сябе пераканаць, што яны ведаюць лепш, як будзе для ўсяго чалавецтва, бо ёсць шанец, што гэта чалавецтва мы з вами страцім. Вось такі доўгі выпуск пра штучныя інтэлекты. Далей будзе менш, абяцаю, бо я ўжо ад іх стаміўся. Пачуемся на наступным тыдні, я спадзяюся. Падпісвайцеся на рассылку Cherry Pick. Я ўжо не магу варочаць языком. Пачуемся, калі пачуемся. Бывайце.